Што вядома пра важную сустрэчу, на якую экстрана паляцеў Лукашенка? Чаму яго чыноўнікі супакойваюць беларусаў, а таксама чым усіх здзівіў знакаміты тэлевядучы? Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка тэрмінова вылецеў на сустрэчу з Пуціным. Учора ўвечары проста пасля вялікай нарады ён самалётам выправіўся ў Маскву. Афіцыйна прычынай паездкі называюць абмеркаванне беларуска-расійскага супрацоўніцтва і іншыя падобныя агульныя пытанні. Але самае цікавае тут, што Лукашэнку паклікалі на размову амаль адразу пасля нечаканага візіта ў Крэмль дырэктара ЦРУ Рэдкліфа, што прывозіў Пуціну кіраўнік амерыканскай спецслужбы просьбу, папярэджанне ці ультыматум не кажа пакуль ніводны з бакоў. Але Wall Street Journal піша, што Рэдкліфа накіраваў у гэтую раптоўную камандзіроўку асабіста Трамп, і ягоная дыпламатычная місія была настолькі далікатнай, што нават некаторыя высокапастаўленыя супрацоўнікі Белага дома не ведалі пра яе загадзя. Але як толькі кіраўнік ЦРУ вярнуўся ў Амерыку, то ў Крэмль на сваю далікатную размову тут жа памчаў Александр Лукашенка. Прычым сустрэўся ён таксама і з прэм'ерам Мішусціным, якому паведаміў вельмі загадкавую і дзіўную фразу. Просто послухайте сами. Вось цитата Лукашенки. На перспективу мы сегодня поговорим о нашей общей проблеме, которую нам приходится решать на юге Беларуси и на западе Российской Федерации. Действительно проблема, но мы ее решим. Мы ее решим, как бы кому-то это не хотелось. А как кому хочется, не хочется, мы эти хотелки с вами уже раскусили и очень хорошо понимаем, что происходит вокруг нас. Кантэкст такога дзіўнага выказвання невядомы, і нават пазней ніякай расшыфроўкі гэтага Евангелія ад Лукашэнкі таксама не адбылося. Тым часам былы спецпрадстаўнік Трампа Кіт Келах шчыра расказаў, навошта ўвогуле Штаты надаюць столькі ўвагі Лукашэнку і ўсяляк яго абходжваюць. Паводле Келага, галоўнай мэтай усіх перамоваў з беларускім кіраўніком было адкрыццё яшчэ аднаго канала сувязі з Крамлём. Бо ЗША дакладна ведалі, што Лукашенка размаўляе з Пуціным на важныя тэмы. Ну а вызваленне беларускіх палітвязняў аказалася па вялікім рахунку проста бонусам. Цытата Келага. Нам дазволілі вызваліць палітычных зняволеных. Няшмат, але нам гэта ўдалося. І думаю, гэта было важна. Але галоўнай прычынай, чаму мы размаўлялі з Лукашэнкам, была перадача паведамленняў, каб Пуцін атрымаў правільны сігнал. Канец цытаты. Сам Лукашенка, як бачым, не меў нічога супраць такой ролі ганца ці паштальёна і нават выціснуў з яе ўсё, што мог. Па выніку, хоць Еўропа і па-ранейшаму ўспрымае яго дыктатарам і узурпатарам, але яна можа аказацца вымушанай пайсці на пэўныя саступкі. Напрыклад, ЗША працягвае настойваць, каб экспарт лукашэнкаўскага калію зноў ішоў праз порт Клайпеды. І цалкам верагодна, што, нягледзячы на супраціў уладаў Літвы, гэтае пытанне па выніку вырашыцца на карысць Лукашэнкі. Аказалася, што галоўная праблема Беларусі не ў лянівых сялянах, а ў нядбайных чыноўніках. Працягваецца шум вакол праштрафіўшыхся калгаснікаў, якіх па загадзе Лукашэнкі з палёў адправілі ў акопы. І чым далей, тым больш гэта ўсё нагадвае нейкую трагікамедыю. Бо цяпер міністр абароны Хрэнін папрасіў у Лукашэнкі дазволу гэтыя аграрныя батальёны ўзнагародзіць. На ўчорашняй нарадзе тэму без дай прычыны зноў падняў сам Лукашенко, які расказаў вось такія цікавосткі. Я думал, там 1000 будет, всего 527 или 500, там 500 человек, они таких нашли с вашей помощью, губернатором. Призвали. Спрашиваю Украину, уже дважды он мне докладывал, как они? Говорит, Александр, нет вопросов. Я не поверил. Перепроверь. Пускай военкомы, ты сам посмотри. Еще раз через неделю спрашиваю. Он мне, Александр, разрешите пошить? Я говорю, ты что, с ума сошел? Ты же пьяницы такие-сякие. Лица светлые. Работают, исполняют все, что офицер скажет. Ну, никаких претензий. Прычым з лукашэнкаўскіх аповедаў склалася ўражанне, што нават у акопах аграрыям аказалася лягчэй, чым у калгасах падчас жніва. І абмеркаванне калгасных ваякаў хуценька перайшло да абвінавачванняў на адрас чыноўнікаў, а скончылася фактычна пагрозамі, ці то адстаўкамі, ці то турмой. Я посмотрел. Они, говорят, землянки вырыли лучше, чем в Минске квартиры оборудовали.
Вот тебе и пьяницы такие-сякие. Встает вопрос, так они пьяницы или мы бездельники? Мы не смогли их организовать. А в армии Хренин своими офицерами организовал их деятельность и просит их наградить. Я говорю, давай начнем с того, чтобы ты их наградил. Я не против. Он говорит, я об этом и прошу. Вот будет награждать отдельных там лучших людей. Значит, люди могут работать. Могут, Александр Ильич. А мы не хотим. Или не можем. Ну, вы знаете, кто не может, кто не хочет. У нас есть определенные методы и рычаги. Пакуль Лукашенко размаўляе загадкамі, ягоныя падначаленыя рыхтуюцца да вельмі канкрэтных праблем. Пасля апошніх вучэнняў міністр унутраных спраў Беларусі Іван Кубракоў паведаміў, што ягонае ведомства цяпер пільна вывучае тэракты ў замежных краінах. А на саміх вучэннях для сілавікоў без папярэджання мянялі ўводныя, бо паводле міністра злачынцы ці тэрарысты па шаблоне дзейнічаць не будуць. І тут трохі насцярожвае гэтае бясконцае запалохванне тэрактамі, бо нават на піку пратэстаў нязгодныя з Лукашэнкам беларусы ўсё ж паводзілі сябе вельмі мірна. І чаму раптам цяпер, калі ўсе гайкі закручаныя на поўную, Кубракоў зноў і зноў рыхтуюцца да нейкіх страшных падзей, калі шчыра, зразумела, не вельмі. Ну а беларуская чыгунка рыхтуе рэзервовую схему кіравання перавозкамі на выпадак выхаду з ладу цэнтру ў Мінску. Намеснік начальніка беларускай чыгункі Ігор Казлоўскі даручыў зрабіць дадатковыя захады для мінімізацыі наступстваў актаў незаконнага ўмяшання ў аб'екты кіравання працэсам перавозак. У незалежнай супольнасці беларускіх чыгуначнікаў адзначылі, што актам незаконнага ўмяшання звычайна абазначаюць супрацьпраўнае дзеянне або пагрозу такіх дзеянняў, якія могуць парушыць бяспечную устойлівую працу аб'екта. Але які менавіта сцэнар разглядаецца ў атрыманым дакуменце, не паведамляецца. Ну а рэзервовыя пляцоўкі стваралі па тэрытарыяльным прынцыпе па адной на кожным аддзяленні чыгункі. Якія беларусы самыя багатыя, а якія самыя бедныя? Улады падзяліліся афіцыйнымі звесткамі і адразу ж пачалі супакойваць насельніцтва. Сярод раёнаў Беларусі на першае месца па сярэднім заробку выйшаў Мінскі. У ліпені зарплата там склала 3933 рублі. На другім радку апынуўся Астравецкі раён, што не дзіўна, бо гэта забяспечваецца наяўнасцю там атамнай станцыі. І па выніках мінулага месяца тамтэйшы сярэдні заробак склаў 3914 рублёў. І толькі на трэцім месцы гэтага рэйтынга аказаўся Салігорск. Сярод абласных цэнтраў тройка лідараў у прынцыпе чаканая. Больш за ўсё зарабляюць жыхары Мінска, Гродна і Брэста. А вось горш за ўсё ідуць справы ў Віцебскай, Магілёўскай і Гомельскай абласцей. Самы нізкі сярэдні заробак зафіксаваны ў Расонскім раёне Віцебшчыны – 2197 рублёў. Ну а за мяжой беднасці па афіцыйных даных у Беларусі жывуць амаль 290 тысяч чалавек. Гэта значыць, што іх даходы ніжэйшыя за бюджэт пражытачнага мінімуму, які цяпер складае 509 рублёў. Таксама адметны адзін момант. Улады самі заўважылі, што пасля іх публікацый пра памер сярэдніх зарплат соцсеткі выбухнулі эмацыйнымі каментарамі звычайных беларусаў, якія абураюцца, маўляў, калі сярэдняя зарплата цяпер большая за 3000, то дзе мае грошы? Па выніку кішэнныя дэпутаты Лукашэнкі нават выпусцілі асобную публікацыю на гэтую тэму, дзе спрабуюць трохі супакоіць людзей. Яны тлумачаць, што неверагодныя афіцыйныя лічбы сярэдніх зарплат – гэта сумы да выліку падаткаў, і на рукі выходзяць меншыя грошы. А затым так званыя парламентарыі адправілі адзімувацца ў прэсе былую міністарку працы Ірыну Касцевіч, якая выступіла з банальнай канстатацыяй, цытата: «Унутры кожнай сферы даходы розныя, і гэта факт». Ну і ў працяг тэмы пра грошы. Мінчанка падзялілася незвычайнай гісторыяй. Яна згубіла кашалёк з вялікай сумай, які выпадкова знайшоў нехта невядомы і аднёс у міліцыю. Унутры ўсе грошы і дакументы былі на месцы, і здавалася б, усё на тым шчасліва і скончылася. Але ж не, бо хутка высветлілася, што мужчына, які вярнуў знаходку, хутка яшчэ раз прыйшоў у міліцыю, каб з дапамогай сілавікоў прымусіць уладальніцу кашалька выдаць яму ўзнагароджанне. І аказалася, што па законе ён цалкам мае на гэтае права. Такое прапісана ў грамадзянскім кодэксе Беларусі, і сума падзякі складае да 20% ад кошту знойдзенага.
А пры неабходнасці да гэтых грошай могуць дадаць і кампенсацыю выдаткаў за захоўванне страчанага. І калі той, каму вярнулі ягонае дабро, не хоча плаціць узнагароду добраахвотна, то чалавек, які знайшоў і вярнуў чужую рэч, нават можа звярнуцца ў суд. І тады ўладальніка кашалька абавяжуць выдаць падзяку ў прымусовым парадку. Знакаміты тэлевядучы і ўраджэнец Беларусі Дмітрый Шэпелеў вырашыў кардынальна змяніць прафесію. Пасля вайны з бацькамі Жанны Фрыскі і прафесійных разборак ён гатовы дапамагаць з такімі канфліктамі іншым. Цяпер Шэпелеў хоча вучыць іншых на досведзе сваіх скандалаў, якіх у яго жыцці было вельмі шмат. Яшчэ да трагічнага сыходу Фрыскі Дмітрый Шэпелеў рассварыўся з яе бацькамі і пазбавіў тых магчымасці камунікаваць з унукам. Потым былі суды за нерухомасць і праблемы з грашыма, сабранымі на лячэнне Жанны, шумнае звальненне з расійскага першага канала, скандал са здымкамі ў Марыуполі і сварка з вядучай Лерай Кудраўцавай. Па выніку Шэпелеў вырашыў увесь гэты досвед манетызаваць. Ён нават атрымаў дадатковую адукацыю ў сферы крызісных камунікацый і цяпер хоча вучыць публічных людзей, як даваць рады такім крызісам. Свой праект вядучы робіць не сам, а з паплечніцай Вольгай Пясковай. Гэта дасведчаная піаршчыца, якая працуе з крызіснымі камунікацыямі больш за 25 гадоў. Яна ўдзельнічала ў сотнях антыкрызісных кампаній, у тым ліку і з расійскімі дзяржорганамі. Праўда, колькі плануе зарабіць гэтая парачка, трымаецца ў сакрэце. Цэны на працу Шэпелева і Пясковай закрытыя, і даведацца пра іх магчыма толькі пасля падачы заяўкі. Улады і сілавікі працягваюць сваё пільнае сачэнне за беларусамі. Цяпер яны пахваліліся, што толькі ў Мінску ствараюць адзіную сістэму відэаназірання ў жылым сектары, у рамках якой плануецца ўсталяваць 20 000 камер. Цяпер тых камер ужо стаіць больш за 1000. Да канца года іх колькасць павінна павялічыцца ўтрая, а цалкам завяршыць праект разлічваюць на працягу 2 гадоў. Афіцыйна гэта робіцца нібыта для саміх жа людзей. Вось цытаты чыноўнікаў. Гэта дапаможа кантраляваць якасць выканання і своечасовасць аказання такіх жыллёва-камунальных паслуг, як вываз смецця, падтрыманне ў належным стане дзіцячых гульнявых пляцовак, уборка прылеглых тэрыторый. Канец цытаты. Але ж якім чынам і з якімі мэтамі гэтую сістэму будуць выкарыстоўваць міліцыі і спецслужбы, тлумачыць, напэўна, нікому ўжо і не трэба. З'явіліся навіны пра беларуса, які знік у Абхазіі. І яны, на жаль, зусім не радасныя. 42-гадовага Андрэя Навумцава знайшлі нежывым. Прычыны і абставіны не паведамляюцца. Але раней было вядома, што мужчына сярод ночы выйшаў са свайго гатэля ў Гагры і больш яго ніхто не бачыў. Мінскія вароны здзівілі і павесялілі ўвесь інтэрнэт. На адной са спартыўных пляцовак беларускай сталіцы мінакі заўважылі незвычайных футбалістаў – варон, якія гулялі з мячом. На відэа, апублікаваным у соцсетках, відаць, як адна з птушак упэўнена катае мяч дзюбай і нават нібыта адпрацоўвае вядзенне. На самай справе нічога дзіўнага тут няма, бо вароны і крумкачы даўно лічацца аднымі з самых разумных птушак. Яны могуць запамінаць чалавечыя твары, разгадваць галаваломкі і нават рабіць простыя статыстычныя высновы. Вось такія навіны. Нагадваем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.